Добры дзень, паважаныя сябры. Сёння, у дзень роднай мовы, таксама захацелася нешта пачытаць. Узяла ў зборнік у рукі Уладзімір Ліпскі «Мая Беларусь». Мова наша напеўная, беларусы спеўныя, песні маем на ўсе лады. Гучалі раней ці не ў кожным двары, ад зары да зары. Цяпер мелодыі народныя ў эфіры гасцююць, у палацах і клубах святкуюць, над душамі чаруюць. Люблю наш край, старонку гэту, дзе я радзілася, расла, дзе першы раз пазнала шчасце, слязу нядолі праліла. 100 гадоў гэтаму вершу паэткі Канстанцыі Буйла. А мелодыя, здаецца, сама ажыла, і песня стала народнай. Сямейныя песні вывелі да славы сялянку Палесся Тацяну Лапаціну. Яна стварыла азярышчынскі хор, стала заслужаным дзеячам мастацтва, а яе песні, як птушкі, разляцеліся па ўсёй Беларусі. Рускі кампазітар і спявак Уладзімир Мулявін далучыўся да беларускіх напеваў, і яго ансамбль «Песняры» загучаў ва ўсім свеце. Нашы песнятворцы з народа услаўлялі ў песнях каліну і дожджык, і рэчаньку, і ў поле бярозу, і дуб зеляненькі, туман пры даліне, і травачку-муравачку, салавейку і перапёлачку, жавароначка і ночку цёмную. Божа, надзялі нашых дзяцей слыхам, а нашых гасцей жаданнем, а нашым народным песням надай касмічныя крылы. Вось такая прыгожая споведзь Уладзіміра Ліпскага пра нашу прыгожую мову. А вось яшчэ адзін невялікі верш вельмі падабаецца мне, хачу вас пазнаёміць з ім, а вы пазнаёмце сваіх дзетак, разам з імі пагуляйце ў назвы беларускіх і рускіх месяцаў, і як яны гучаць, і што яны азначаюць. У беларускіх назваў месяцаў хараство роднай мовы, скарб нашай спадчыны, адвечная повязь з прыродай, закваска мудрасці, пільнасць позірку, вострае адчуванне пораў года. Студзень студзіць, марозіць, бадзёрыць. Люты лютуе, загартоўвае, выпрабоўвае. Сакавік скача па ручайках, вяртае выраі. Красавік краскі родзіць, красу наводзіць. Май, ён жа травень, абнадзейвае, натхняе. Чэрвень зачароўвае чырванню лета. Жнівень жыта жне, жыценя ўсхваляе. Ой, ліпень, прабачце, прапусціла, ліпень, ліпы квеціць, купалле гуляе. Верасень верасы запальвае, абвяшчае восень. Кастрычнік залатымі кастрамі гараць на дрэвах. Лістапад шэпча апаламу лісцю рассвітанку. Снежань снежыць пушыстымі зоркамі. Такая пяшчотная кругаверць з году ў год, з веку ў век, ад зародзінаў беларусаў і да сёння. Віншую вас са святам роднай мовы, і няхай яна гучыць не толькі ў сённяшні дзень, а гучыць заўсёды. Няхай нашы дзеці далучаюцца да прыгожага беларускага слова. Дзякую вам. Усяго найлепшага.